Эпізод 5. Задавальненне – найвышэйшае дабро. Зноў надышла вясна. І зноў іншая. Калі папярэдняя была неспакойная, ранняя, п'яная, то сёлетняя сваволіла, як шалёная. То раптам яна распраменьвала наваколле сонцам, то ўжо праз гадзіну панура цягнула па небе груды хмар. Калі ў адзін дзень растаплівала гарачым дыханнем і цуркамі вады шэрыя масы снегу, то ўжо назаўтра бессэнсоўна прыкрывала горад беллю. І людзі былі збітыя з панталыку, не маглі ўгадаць, як апрануцца. Выходзіш з дому травень, вяртаешся студзень. Таму сноў далі хто ў футры, хто ў лёгкай кашулі, і ўсе клялі надвор'е. А вуліцамі штораз часцей везлі нябожчыкаў. Лекары і магільшчыкі працавалі з замыленымі лбамі. Паўлінка ў сваёй крамцы гандлявала са зменлівым поспехам, але апошнім часам яна менш пераймалася прыбыткам. Яе мучыла адзінота. Некалькі разоў яна выбіралася ў кіно. Мужчыны чапляліся да яе толькі так. Але Паўка пасля урокаў, якія ёй далі Толік і Грыша, была асцярожнай. Лёгкім позіркам яна ацэньвала мужчын, якія ўяваліся за ёй, і ўсведамляла, што з такімі не варта і займацца. Але і яе ўзбударажыла вясна, зблытала думкі ў галаве і парушыла сон. Ранкам яна ўставала, не выспаўшыся, з цяжкай галавой, злая, налівала ў ванну некалькі вёдраў вады і халадзіла пругкае, вабнае ў самым саку цела, поўнае сілы і жаноцкасці. Часам ёй хацелася выйсці голай на вуліцу. Глядзіце, якая я прыгожая, але мушу прападаць і мучыцца, бо не маю таго, хто б заспакоіў маё жарсць. Праз акно яна раз-пораз бачыла Яся або Настку. З зайздрасці пачала іх ненавідзець, асабліва дзяўчыну, з якой ніколі нават не перакінулася словам. Фантазія развярэджвала ёй душу карцінамі, як суседзі кахаюцца ноччу, горача песцяць адно аднаго. Таму яе аж круціла ад яду і злосці на суседзяў. Але яна была не ў стане ім нашкодзіць, а Яся дагэтуль баялася. Іншы раз ёй успамінаўся баран, але гэтыя згадкі заўсёды былі звязаныя з грашыма, рэчамі, золатам, падарункамі. Аднак ні ад каго са сваіх каханкаў яна не зведала столькі ласкі і пяшчоты, як ад яго. Эратычныя забавы з нехлямяжым Толікам, нягледзячы на гэта, больш запалі яе ў памяць. Бадай таму, што з Толікам яна была завадатаркай любоўных уцех. Толіка яна мусіла кожны раз нібы спакушаць. А баран меў жывы тэмперамент і здаровую цягу да каханай жанчыны, таму заўсёды браў яе лёгка, моцна і проста. Кабеце са здаровай фантазіяй гэта прынесла задавальненне і спатолю, а Паўлінка толькі раздражнялася. Яна лічыла, што Алік дбае ў ложку перадусім пра сябе, што гэта яна яго ашчасліўлівае, таму ён мусіць з удзячнасці ёй плаціць і плаціць. Неяк у нядзелю Паўлінка досыць рана пайшла ў горад. Выстраілася ва ўсё моднае, ці, хутчэй, дарагое, ішла ў воблаку парфумы, празмерна калышучы бёдрамі. На мосце ёй насустрач крочыў высокі элегантны мужчын. Паўленка здалёк заўважыла яго відную постаць і, мінаючыся з ім, зыркнула на яго ласымі вачыма. Сыпала далей. Ёй было цікава, ці пайшоў ён за ёю следам, але лічыла, што азірацца не варта, старалася рухацца вабна і гожа. За электрастанцыяй яна пад прамым вуглом павярнула ў бок губернатарскага сада. Гэта дазваляла ёй, не круцячы галавой, пабачыць ходнік ззаду. Не памылілася, мужчына ішоў за ёй. Паўлінка была задаволеная і заінтрыгаваная. Яна дадала ходу, ідучы ў бок белага моста через Свіслач, за якою пачыналіся сцежкі парку. Яе нават падмывала падбегчы, хацелася смяяцца, але яна стрымлівалася і, чгаючы вельмі хутка, раптам звярнула на вузкую сцежку злева. Было відаць, што мужчына ледзь за ёй паспявае. Ён заўважыў, што Паўлінка яго заваблівае, і зразумеў усе ейныя манёры. Яна ж уселася на адзінокай лаўцы, замшэлай ад часу і вільгасці. «Але ж і наравістыя вашыя ножкі!»
сказаў выпадковы залётнік, прысаджваючыся каля яе на лаўцы. Паўлінка грала збянтэжанасць. «Не разумею, пра што вы. І наогул я вас не ведаю». «А я вам прадстаўлюся. Я намеснік кіраўніка першага раёна горада Менска Канстанцін Семенцоў». Мужчына затаіў, што працуе ў следчым аддзеле. Не пахваліўся і тым, што ён звычайны агент. Натуральна, Паўка не разбіралася ў пасадах. Нават прозвішча мужчыны адразу ж вылецела з яйнай галавы. Яна падала яму руку. «Паўліна Хурдзіч. Вельмі прыемна». Агент пацалаваў яе ў руку, што адразу ж выклікала Паўлінчыну прыхільнасць і нават крыху яе засароміла. «Сапраўдны джентльмен». Семенцоў быў на заданні. Мусіў разнюхваць і вывіжоўваць. Але тут чуццё абяцала яму любоўныя прыгоды без асаблівага высілку, таму ён пакуль забыўся пра службовыя абавязкі. Ён выведаў, што Паўлінка збіраецца ў кіно і сам заявіў, што жыць без яго не можа. Разам яны пакрочылі ў цэнтр горада. Семенцоў вёў Паўцю пад руку, правіў ёй кампліменты і неўпрыкмент, стараўся выпытаць усё пра сваю выпадковую знаёмую. Гэта было даволі легко, бо Паўка, прамянеючы ад радасці, прастадушна пра ўсё балбатала. Неўзабаве агент высветліў, што дзяўчына свабодная, жыве адна, прычым добра забяспечаная матэрыяльна. Гэта падалося яму незвычайна прывабным і дадало імпэту ў залётах да Паўлінкі. У кінатэатры Семенцоў купіў квіткі ў ложу. А калі пачаўся фільм і залу ахутаў паўзмрок, ён зрабіўся вельмі настойлівым. Паўлінка паддатліва адказвала на некалькі пацалункаў, але няўрымслівыя рукі, якія упарта лезлі ёй пад сукенку, перашкаджалі ёй сачыць за фільмам. Не вытрымаўшы, яна сказала: «Давайце пакінем гэта на пазней. Тут нязручна і фільм хочацца паглядзець». «Прабачце». Агент зразумеў, што мае справу з жанчынай, якую не трэба спакушаць. Яна сама была гатовая да любоўнай інтрыжкі. Таму можна было пакуль стрымаць свой запал. Калі Паўлінка ў мінулым годзе, толькі-толькі пазнаёміўшы з Баранам, пайшла з ім у кіно, то акурат паказвалі фільм пра злодзеяў. Цяперашняя стужка вельмі яго нагадвала. Толькі тут галоўным героем быў бясстрашны дэтэктыў. Ён здзяйсняў цуды, пранікаў у ганстарскія прытоны, вызваліў з рук бандытаў выкрадзеную дзеля выкапу дачку мільянера, змагаўся са зладзейскім важаком, небяспечным злачынцам, які ўвесь час вышмыгваў з рук паліцыі і турмаў. Паўлінка сціскала кулакі ад перажыванняў і, задаіўшы дыханне, не атрывалася ад экрана. Часам хапалася за плячо свайго спадарожніка. У антракце яна, магчыма, паводле нейкай пасвядомай аналогіі, запытала яго як-некалі Барана: «А вы баіцеся злодзеяў?» Агент з гонарам выпнуў грудзі. «Я? Гэта яны мяне баяцца». «Як гэта?» Семенцоў, які быў не супраць пазадавацца ды ўразіць Паўлінку, расхінуў левае крысо пінжака і паказаў дзяўчыне значок агента тайнай паліцыі. «А што гэта такое?» Паўлінка даткнулася пальцам да значка. «З гэтай адзнакай я маю права арыштаваць любога, каго захачу. А калі пакажу яе міліцыянту, то ён мусіць адразу выконваць мае загады». «Так?» Паўлінка з захапленнем і пашанай паглядзела на свайго кавалера, а ён уладна абняў яе правай рукой за плечы, а левай тым часам вадзіў па ейным сцягне. Паўлінка аж млела і са штучным сорамам на твары дазваляла агенту вандраваць рукою па далікатных месцах. Калі яны выйшлі з кінатэатра, Семенцоў прапанаваў падсілкавацца ў якім-небудзь рэстаранчыку. Дзяўчына адказала: «А ці не лепей нам будзе павячэраць у мяне дома? Алкаголю, праўда, у мяне няма, але затое ўсякіх прысмакаў аж цераз вушы». Дзяўчына распалілася і абавязкова хацела, каб Семенцоў завітаў да яе. Яна ведала, што заканчэнне вечара тады будзе залежаць ад яе. Агент быў не супраць. Яму падабалася ахайная, добраапранутая і заможная кабетка. Уласная крама і кватэра – гэта не абы што. Семенцоў і Паўлінка звярнулі з Захарыўскай вуліцы на Петрапаўлаўскую, і там, у вядомым прытоне, агент купіў пляшку каньяку і бляшанку шпротаў.
Купіў гэта толькі так называецца, бо насамрэч гаспадар прытона, пра махінацыі якога ведалі некаторыя агенты, не ўзяў, як звычайна, грошай. Адмахнуўся ад працягнутай буйной купюры, сказаўшы, што не мае рэшты. Агент ішоў з Паўлінкай у бок Залатой горкі. Па дарозе ён прыкідаў у галаве, якую практычную выгаду можа прынесці ягоная сувязь з Паўкай. Семянцоў ставіўся да яе, як да жанчыны, даволі раўнадушны. Ён наогул быў чалавекам халодным і асцярожным, і гэтага не магла змяніць нават ладная колькасць выпітага алкаголя. Акрамя таго, жанчыны не былі для яго вялікай пацехай. Ён меў іх дастаткова, нават зашмат. Таму ён і перастаў іх цэніць, ды звяртаў увагу толькі на добра забяспечаных. Паўлінцы ж прыйшоўся да густу, высокі, фасоністы, шырокі ў плячах мужчына. Працяглае ўстрыманне ад мужчынскай кампаніі далося ёй у знакі, а пяшчоты ў кіно толькі нагналі апетыту. Таму яна з нецярпелівасцю чакала працягу гэтага няхітрага флірту. Нават сама строіла планы. Пастанавіла прыкінуцца п'янай пасля некалькіх кілішкаў і тады прыступіць да самага цікавага. Інтуітыўна яна адчувала, што Семянцоў, нягледзячы на сваю назойлівасць, насамрэч досыць спакойны і няпалкі. Гэта яе крыху злавала, бо яна сапраўды моцна сумавала па мужчынскіх ласках. Але разам з тым хлопец быў ёй даспадобы. Ён нагадваў Толіка, які кахаўся з ёю бясстрасна і нібы без ахвоты, як бы проста рабіў ёй міласць. Паўлінчына жытло расчаравала Канстанціна. Ён спадзяваўся, што шыкоўна апранутая жанчына мае лепшую кватэру, а менавіта жытло перадусім сведчыць пра дастатак гаспадароў. Акрамя таго, ейны дом знаходзіўся занадта далёка ад гарадскога цэнтра. Паўця ж хацела спадабацца Семянцову, і, магчыма, таму была асабліва праніклівай у гэты вечар. Яна ўміг зразумела ягоны настрой і з напускной натуральнасцю сказала: «Гэта моя норка, мышыная норка. Я магу сняць самую дарагую кватэру ў цэнтры, але тут мне пакуль найлепш. Бліжэй да маёй крамы. Крама таксама сціплая, але прыбытак прыносіць больш, чым некаторыя магазіны ў цэнтры. Не палохайцеся, калі ласка, што тут так цесна». Канстанцін нешта там адбурчэў і, не здымаючы паліто, усеўся каля дзвярэй. Паўка змусіла яго распрануцца і перабрацца на крэсла каля століка. Усупэчыла яму ў рукі нейкі абрывак старой газеты, а сама пачала жвава рыхтаваць вячэру. Прызапашаных харчоў у яе было дастаткова, бо яна ўвесь час скупляла іх для крамы. Калі барану яна звычайна шкадавала, то для Канстанціна зусім не скупілася, таму вячэра мела быць самымі разнастайнымі ласункамі. Знайшлася нават бутэлька віна і пляшка царскай гарэлкі. Паўця заслала стол новым узорыстым абрусам і ўмела расставіла на ім талеркі з закускамі. Яна ж гандлявала ў крамцы і мусіла, калі было шмат кліентаў, дапамагаць афіцыянцы абслугоўваць гасцей. Таму і цяпер усё ў яе атрымалася хутка і спрытна. Неўзабаве стол аж угінаўся пад размаітым смакоцем, а ў цэнтры красаваліся бутэлькі. Паўця пайшла на кухню паставіць самавар. Агент жа з усё большай прыхільнасцю спаглядаў на зграбную постаць Паўлінкі, якая завіхалася то тут, то там. Ягоная сімпатыя ўзрастала па меры таго, як стол запаўняўся ўсуновымі пачастункамі. Смачна пад'есці і выпіць было ягонай вялікшай слабасцю. Калі б Паўка была больш дасведчанай, то мела б падставы насцярожыцца, бо гэтая рыса не найлепей характарызавала ейнага кавалера. Мужчыны, якія захапляюцца добрай кухняй, зазвычай мала цікавяцца жанчынамі. І наадварот. Заставіўшы ўвесь стол, Паўця папрасіла прабачэння ў Семянцова. «Хачу прыхарашыцца да вячэры». Яна выйшла ў суседні пакоек, які быў спальняй. Там спешна раздзелася дагала, абцерлася з ног да галавы парфумай, выліўшы на цела, твары, валасы амаль цэлы вялікі флакон, адзела сваю самую тонкую споднюю кашулю і майткі, новыя панчохі, прыгожыя туфелькі і цёмную сукенку, цяжкі шоўк, якой ападаў на далонях скрозь пальцы. Гэта быў падарунак барана. Наспех расчасаўшыся, напудрыла твар і намалявала памадай і без таго пунцовыя, нібы макавыя пялёсткі губы. Пакруцілася перад люстэркам.
Цёмная сукня рабіла ейную фігуру стройнейшай. Паўлінка направду выглядала пенкна. Яна пагразіла свайму адлюстраванню пальцам, залётна усміхнулася і выйшла да Канстанціна. Указала рукою на стол і весела прамовіла: «Ласкава запрашаю!» Агент з асалодай глядзеў на яе. Дзяўчына цяпер выглядала зусім інакш. Была зграбная, гнуткая, таямнічая. «Але ж вы красуня!» – сказаў ён ад чыстага сэрца. Паўлінка задаволена усміхнулася. «Такому мужчыну, як вы, таксама нічога не бракуе», – заўважыла яна гарэзліва. Абое былі галодныя, таму елі з ахвотай. Агент увесь час заахвочваў выпіць. Паўлінка не адмаўляла. Сама хацела напіцца. Папярэдне планавала гэта зрабіць, каб дадаць сабе адвагі, а цяпер імкнулася не адставаць ад яго, зрабіць уражанне дасведчанай, смелай і упэўненай жанчыне. Бывае, гэтак п'е падлетак у таварыстве дарослых, каб дадаць сабе значнасці. Гулянка працягвалася. Паўлінцы закруцілася ў галаве. Ёй было весела, хацелася смяяцца і жартаваць. У гэты дзень Ясь позна прыйшоў на абед. Настка адна без яго не сядала за стол. Калі абед быў гатовы, прысела на ложку ў ягоным пакоі і выцікоўвала хлопца праз акно. Ясь забараніў, каб яна галодная чакала яго, бо здарылася, што ён вяртаўся вельмі позна, некалькі разоў нават не начаваў дома. Але дзяўчына, якая заўсёды і ва ўсім яму саступала, тут была непахіснай. Адна ніколі не кранала ежы. Яся гэта нервавала, але ў выніку ён зразумеў, што мусіць смірыцца з гэтым адзіным відам цістку, які Настка магла на яго аказаць. Дзяўчына была яму адданай і вернай, як стары сабака. Яна рупілася ва ўсім яму дагадзіць і намагалася, каб ён быў задаволены. Кватэра аж блішчала ад чысціні. Бялізна заўсёды была накрухмальна і пахла свежасцю. Сама Настка была чыстая, ахайна адзетая, прыгожа прычосаная. Але Яся гэта толькі бянтэжыла. Шмат разоў ён лавіў сабе на думцы, што ахвотна залез быў ноччу да Насткі ў ложак. Яго вабіла моцная, крамяная дзяўчына. Але не раз яму даводзілася бачыць ейныя аголеныя круглыя плечы. Дзявочыя зубы свяціліся беллю, губы заўжды ружавелі. Румянцы аздаблялі круглыя смуглыя шчокі, а пад сукенкай пазнавалася дасканалае цела, такое, якое можа мець адна жанчына з тысячы. Ясь, аднак, лічыў, што не мае права яе чапаць. Перадусім таму, што дзяўчына была ад яго залежная. Ён бачыў, што Настка ў яго закаханая. Заўважыў, як яна заліваецца чырванню, калі яму здаралася спаткацца з ёй позіркам. Ведаў, што яна з радасцю яму аддасца, не будзе яго абмяжоўваць, не зробіцца навязлівай, але хацеў быць у парадку сам перад сабою. Таму хадзіў да Мілы. Часам спаў з прастытуткамі, якія ўспрымалі яго як свайго хлопца, і ён праз гэта зусім не баяўся нечым заразіцца. Але Настка была для яго забароненым плодам, хоць яму насамрэч нялёгка было пераадольваць пажаду да гэтак спакуслівай дзяўчыны, якая жыла побач з ім. Настка спачатку меркавала, што Ясь ёю проста не цікавіцца. Яна была настолькі прызвычайная да мужчынскага нахабства, якому ўмела даваць адпор дзякуючы сваёй неабыякай фізічнай сілы, што Ясева далікатнасць падалася ёй абыякавасцю. Праз некаторы час яна заўважыла, што маладзён, аднак, часта сочыць за ёй прагнымі вачыма. Гэта навяло на думку, што Ясь проста яе шкадуе. Потым ёй трапна прыйшло ў галаву, што хлопец не хоча пачувацца вінаватым перад ёй. Па начах яна нярэдка чула, як Ясь варочаецца ў ложку, устае ды ідзе на кухню, п'е ваду, паліць. Настка дапускала, што жанчына яму вельмі прыдалася. Часам яе ж цягнула самой пайсці да яго, але бракавала адвагі, спыняў сорам. Аднойчы яна пабачыла на вуліцы Яся і Мілку, якія ішлі пад руку. Пара весела і прыязна размаўляла, іхнія крокі былі надзвычай лёгкія і згодныя. «Пэўна, палюбоўніца», – падумала Настка пра Ясеву спадарожніцу. Але ў дзяўчыны не абудзілася ні каліва рэўнасці. Яна адчувала,
што не пасуе Ясю як каханка або жонка, але ахвотна яму паддалася без пярэчанняў і заўваг. Навошта яму шукаць недзе жанчыну, марнуючы на яе час і грошы, калі я заўсёды пад бокам? Неяк уночы яна доўга прыслухоўвалася да гукаў з пакоя Яся, які ніяк не мог заснуць. Пастанавіла, што сама пойдзе да яго. Ціхенька ўстала з ложка, скінула кашулю і голая ды босая пасунулася ў ягоны пакой. Затрымалася ля яго ног і намервалася услізнуць да яго пад коўдру. Зрабіла яшчэ адзін крок наперад. Ясь на гэта паварушыўся, а пакой заліўся струменем святла ад кішэннага ліхтарыка. Настка выпрасталася і прыкрыла грудзі рукамі. «Наста, гэта ты?» – стрывожана запытаўся Ясь. «Выбачай, я хацела запалкі». Ясь у похаўкі знайшоў і падаў ёй запалкі. Збянтэжаная Настка вярнулася ў свой пакой, запаліла лампу і забралася ў ложак. Ёй хацелася плакаць. А Ясь, якога ўпрост ашаламіла павабнасць ейнага голага цела, не спаў аж да раніцы. Хоць гэта і можа падацца некаму дзіўным, але ён не зразумеў намеру дзяўчыны. А тое, што яна завітала ў ягоны пакой цалкам голай, умацавала ў ім перакананне, што Настка вельмі наіўная і бязмежна яму давярае. Чакаючы Яся, Настка адчула, што ў яе зліпаюцца вочы. За акном усё больш цямнела, і мала што было відно. Дзяўчына прылегла на ложку. Яна не думала спаць, але сёння дастаткова напрацавалася, таму яе амаль адразу змарыў сон. Калі вярнуўся Ясь, на дварэ было ўжо зусім цёмна. Дзверы з боку кухні не былі зачыненыя на засаўку, таму ён увайшоў у дом. Па звычцы ён заўсёды захадзіў ціха і свяціў у цемры ліхтарыкам. Калі ўвайшоў у свой пакой, то пабачыў Настку, якая салодка спала на ягоным ложку. Ляжала на спіне, падклаўшы пад галаву рукі, як здаровае дзіця. Ногі былі прыпадняты і сагнуты ў каленях. Гэткая поза была досыць правакацыйнай, бо да ўсяго ейная кароткая спаднічка сунулася аж на сцёгны, адсланіўшы белыя ляшкі. Ясь нават падумаў, што дзяўчына наўмысна так расклалася, але было ясна, што яна моцна спіць. У галаве прамільгнула думка: можна было б яе лёгка ўзяць, трэба толькі ціха раздзецца. Яго разабраў такі юр, і гэтак моцна захацелася здзейсніць сваё жаданне, што на ілбе ажно выступіў пот, а зубы пачалі звінець. Ён паспяшаўся выйсці на кухню і амаль крыкнуў адтуль: «Настка! О, божа, што такое? Гэта я, чаму сядзіш у поцемку? Заснула, не чакала, чакала вас каля акна. Зноў не абедала? Не. Запаліў лямпу і давай есці». Настка спешна дастала з печы страву і раптам прамовіла: «Прабачце, пані Янку, не злуйцеся, калі ласка, на мяне». Яна палічыла, што хлопец нахмурыўся і пазбягае глядзець яе ў вочы праз яе прамаруджванне, што ён злы на яе. Але Ясь толькі рассмяяўся на гэта, а потым халоднай яшчэ рукой палашыў яе па шацэ. «Я зусім не сардую, праблемы ў мяне. А можа, я чым дапамагу?» «Можаш дапамагчы. Ці не баялася б ты вечарам прайсціся да цыпы?» «Я?» – Настка шчыра здзівілася. «Цяпер розная свалата па горадзе бадзяецца. Яшчэ нападуць на цябе, крый Божа». «Як нападуць, так і адпадуць. Я ім такіх трындзюлін выпішу, што больш не захочуць». Настка па-баявому патрэсла кулаком і бліснула вачыма. «Малойца з цябе», – з прызнаннем паківаў галавою Ясь. Некалькі разоў Яся спынялі ў горадзе тайныя агенты. Ён быў вядомы ўжо шмат каму са следчага аддзела. Агенты, пабачыўшы ў горадзе знаёмы зладзейскі твар, любілі час ад часу паставіць сумнёвую асобу каля брамы і абшманаць. Іншым разам знаходзілі зладзейскія прылады. А гэта было ўжо дастатковай падставай для затрымання. Таму Ясь асцерагаўся браць статкі з сабою ў горад. Настка ўжо некалькі разоў выручвала яго ў гэтым. Цяпер ён мусіў пільна перадаць прылады ад казіка Марацкага ў трушчобу Цыпы. Там іх чакаў грамадзянін,
які меў даставаць інструменты хлопцам на Новакрасную. Настка так спяшалася, што аж не хацела есці, але я змусіў яе скончыць абед, а потым даў ёй цяжкі пакунак, у якім былі 2 шабры, камплект адмышак, развадны ключ, жаба і нажніцы для рэзкі жалеза. Настка прымацавала гэта ўсё на жываце і грудзях, аперазаўшы ўсё гэта дзёгаю, каб яны выпадкова не выслізнулі. Накінула на плечы кажушок і была гатовая рушыць у дарогу, бо ўжо ведала, дзе знаходзіцца трушчоба цыпы. «Глядзі асторожна там, пільнуйся мосераў. Статкі аддай толькі грамадзяніну». «Усё будзе добра», – запэўніла Настка і выйшла з памяшкання. Ясь быў крыху стомлены, яго хіліла на сон. Нягледзячы на тое, што было досыць рана, ён разаслаў ложак, раздзеўся, згасіў лямпу і лёг спаць. Кухонных дзвярэй, якія вялі ў сені, ён адмыслова не замыкаў, бо Настка магла трапіць у кватэру і не будзіць яго. Ён спаў моцна, але нядоўга. Яго разбудзіў бразгат дзвярэй. Ясь падумаў, што гэта вярнулася Настка. Але праз хвілю ён пачуў Паўлінчын голас з ейнай кватэркі за тонкай перагародкай. Словы можна было лёгка разабраць. Ясь перавярнуўся на другі бок і паспрабаваў зноў заснуць. Але сон не ішоў, перашкоджвалі ўласныя думкі і галасы з суседняй кватэры. Міжвольна ён чуў усё, пра што гаманілі за сцяной. Ішлі мінуты. Раптам у суседняй кватэры загучаў спеў. Мужчынскі барытон зацянуў нейкі недарэчны стары раманс. Голас быў агідны, да таго ж спевак страшна фальшывіў. Калі спеў перарваўся, гучна і развязна забалабоніла Паўка. «Як жа ты цудоўна спяваеш?» Ясь рассмяяўся. Пазабавіла яго гэтае цудоўна. Далейшы ход падзеяў за сцяной у кватэры Паўлінкі зацікавіў Яся. Ён устаў у поцемку з ложку і адхіліў край ад сталай сцяны шпалерыны. Ён некалі заўважыў там прадаўгаватую шчыліну між доскамі, праз якую добра было відаць амаль увесь Паўлінчын пакой. Даўней тут была шавецкая майстэрня барана. Хлопец пабачыў цяпер багата накрыты стол. Уверсе пад столлю гарэла вялікая газніца. Паўлінка сядзела на каленях у Семенцова. Ясь спачатку палічыў, што дзяўчына прымае ў сябе таго мужчыну, якога ён неяк раніцай застаў у яе дома, але праз момант выявіў, што памыліўся. Паўлінка была п'яная, смяялася, вярзла розную лухту і гарнулася целам да свайго госця. Той неяк млява яе абмацваў. Відаць, жанчына не надта яго цікавіла. Паўлінка адставіла ў бок кілішкі, наліла амаль поўныя шклянкі каньяку, расплюхаўшы трунак па абрусе. «П'ем!» – звярнулася да агента. «Ох, нешта не хочацца». «Тады я п'ю адна». І хлюсь адным глатком выпіла каньяк. Шклянка выпала з ейнай рукі і пакацілася па падлозе. Паўлінка гучна, крыху фальшыва засмяялася. Грудзямі яна прыткнулася да Семенцова. «Скажы, ці кахаеш мяне?» Не ведаю». «Не ведаеш? А ты ж казаў, што я пенкная». «Ну так». «Тады скажы, што кахаеш», – настояла Паўлінка. «Можа, і кахаю». «Дык пацалуй мяне». Агент пацалаваў яе, але без вялікага імпэту. «І яшчэ». «Ай, перастань, ты робішся нуднай». «Сам ты нудны, выпі яшчэ». Семенцоў пацягнуў са шклянкі крыху каньяку. Ягоная рука нязграбна хіснулася, і трунак выліўся на Паўлінчын падол. Жанчына ўскочыла з мужчынскіх каленяў і пачала атрасаць сукенку. «Выбачаюся». «Нічога, глупства, але трэба высушыць». Ледзь трымаючыся на нагах, Паўлінка скінула з сябе сукню і засталася толькі ў бялізні. Выглядала чароўна. Ясь аж залюбаваўся ею, хоць і не любіў яе, ды не шанаваў. Праз некалькі секундаў Паўлінка зноў забралася на калені да агента. Той крыху ажывіўся, а кабета проста аж гарэла.
Пачала жарона абсыпаць яго пацалункамі. Потым ссунула шлейкі сарочкі і агаліла верхнюю частку цела. У яе былі прыгожыя, можа крыху нават завялікія грудзі. Скура была далікатнай і ружовай. Неўзабаве Паўлінка зусім нічога не мела на сабе. Яна ні кроплі не саромілася. Ёй было толькі прыкра, што Семянцоў гэтак вяла рэагуе на яе пяшчоты. Паўка старалася яго ўзбудзіць. Дыхала ахвотай і жарсцю, але распаліла толькі Яся, які прагна цікавіў за кожным ейным рухам. Ён упіваўся грацыяй ды ідэальнымі формамі жаночага цела. У гэты момант з сяней даняслося тупатанне. Вярталася Настка. Ясь прысеў на ложак, нервова шукаў запалкі. Настка, увайшоўшы ў цемры на кухню, выцірала аб саламяны ходнічык чаравікі. «Гэта ты, Настка?» – запытаўся Ясь хрыплаватым голасам. «Так, зусім управілася, толькі страшэнна змокла. Гэткі дождж лие. Ясь, заняты падгляданнем за Паўлінкай, нават не прыкмеціў непагоды за акном. Настка зайшла ў пакой да Яся. І сапраўды, на ёй не было сухой ніткі. Хлопец аж падскочыў з ложка. «Здымі гэта, табе ж холадна». Ён чуў, як сэрца калоціцца ў ягоных грудзях. Нязграбна ёй дапамагаў. Кінуў на падлогу і пачаў расшпіліваць ёй блузку. Настка прытрымала ягоную далонь. Ясь толькі тузануў за тканіну, і гузікі пасыпаліся на падлогу. Ясь рваў тасёмкі на спадніцы. Настка зразумела ягоны запал і дапамагала яму. «Я сама, мілы, пусці, будзе ямчэй». Але Ясь не разумеў, здзіраў з яе бялізну, а потым паваліў Настку на ложак. Нявопытная дзяўчына не ведала, як яму пасадзейнічаць, і зусім разгубілася. А Ясь палічыў гэта за супраціўленне і спешна намагаўся яе ўзяць. Настка адчувала толькі боль, закусвала вусны, але не працівілася. Потым Ясь ляжаў пры ейным баку і цяжка дыхаў. Раптам ён пачуў, што Настка ўзяла ягоную далонь і пацалавала. Пачуўся ейны цёплы і ласкавы голас. «Змучыўся, мілы». Ясь вырваў далонь. Сеў, упіўся ў яе вачыма, потым нахіліўся і чула з удзячнасцю пацалаваў яе губы. Крыху няўпэўнена ён запытаўся. «Чаму ты нічога не казала, што яшчэ не вінніца?» Настка усміхнулася. «Бо я цябе хацела. Калі б не хацела, то нічога б не было. Ты б мяне не здужаў». З-за сцяны даходзілі нейкія дзіўныя ненатуральныя гукі. Гэта пачало ванітаваць Семянцова. Струмень лепкай, смярдзючай масы хлюпнуў на жывот і сцёгны голай Паўлінкі, якая сядзела ў яго на каленях.